Манкевич Ангелина, Светлогорск. Владимир Дубовка, полыны посевели на узгорку. Полыны посевели на узгорку. Запрыгоршить и кине их ветер. Мо тому так на свете горка. Мо тому часам горка на свете. Калі глянуць на тыя даліны, калі глянуць на тыя далочкі, толькі ліст адвіхнуўся з каліны, а яго ўжо у гліну топчуць. А ў каліне шыпшыннік у дзікім начавалі і сонца, і росы. А ў пялёстках без меры, без ліку, сонцам шчасце з уздром разлілося. Адцвітае, усё адцвітае, і гады, і хвіліны, і кветкі. Маладосць ты мая залатая, і цябе панясе так па ветру. Разліешся пялёсткамі песень ад мяне ты на тыя даліны. Там і скруціць іх вецер у дэсань, бо да зора зямлі не дакіне. Але знаю і веру цвёрда, як у долю старонкі роднай. Маіх думак не кіне ў бёрда, не зачэ у токам нягодным. Вось за тым дарую і крыўду, што мінула і што надыдзе. Калі сэрца каханнем спавіта, дык не будзе ў ім месца крыўдзе. Палыны пасівелі на ўзгорку, а ў далінах пялёсткі ад кветак. Іх калыша з вясёлай гаворкай гаркату выкрасае з іх ветак.